Казка пра лянівага ваўчка і мудрую вавёрку. Шышкі, арэшкі, грыбы, жалуды. Вось як надыдуць зімы халады, будзе вавёрцы гатовы абед. Можа, і ў госці запросіць сусед вожык, а можа, сам прыйдзе ваўчок. Скажа вавёрка: «Ну што, панічок, дзе твоя праца, зімовы запас?» Гойсаў без справы ў восені час. Вожык маленькі і той не драмаў, яблычкаў спелых з галін наздымаў. Што ты, ваўчок, свой адлежваў бачок? Бульба капалася, рос бурачок, зайчык капусту і моркву крышыў. З працай, як з песняй, ніхто не тужыў. І адарыла зямліца багата кожнага, хто працаваў, здабываў. Пэўна, лянота ва ўсім вінавата. Пэўна, уздыхае, як хмара, ваўчок, бо паваліла на шэры бачок і адабрала лянота мой плён. Вось які страшны без працы палон. «Восень яшчэ не згасіла кастры, — кажа вавёрка. — Лянота з гары, кінеш запалам адразу ў агонь. Сам жа, ваўчок, падмяці наш лясок, выпрасуй сцежку, нібы паясок, у падарунак царэўне зіме. Можа, не так яна люта задзьме, можа, суцешыць ваўчка навіной, рыбка чакае па лонцы рачной».